Карункавае майстэрства вядомае на ўвесь свет. У карціннай галерэі Гаўрыла Вашанкі прэзентавалі ўнікальную выставу «Дзіўныя ўзоры валагодскіх карунак». Жакеты, палярыны, пано, фіранкі, абрусы. Гамяльчанам і гасцям горада сапраўды пашанцавала ўбачыць на свае вочы ўнікальныя работы. Багацце разнастайнасць узораў, чысціня ліній, мерныя рытмы арнаментаў, высокае майстэрства валагодскіх карунашніц не падлягае параўнанню. Усе вырабы ствараюцца ўручную па эскізах. Нярэдка процесс карункаплятения по тяжкости сопоставляют с працей старожитных дойлидов. У кожного промыслу свои сокреты. До прикладу, ни один глядач выставы не сможет найти на экспонатах ни водного вузельчика. Нават коли великое пано створали особно несколько майстрых. Посмотрите, да, простые перевивы, незамысловатые такие движения создают вот такие неповторимые дивные узоры. Это, конечно, очаровывает. Особенно, когда видят, что это ручной труд, что это все создается руками наших мастериц, это, конечно, уникально и особенно. Ну и вторая, самая главная, на мой взгляд, особенность – это талант художников вологодского кружевного промысла, которые создают настоящие истории, настоящие картины, полотна в кружеве, и они, конечно, вызывают восторг и восхищение. Валагодскія карункі яшчэ называюць музычнымі. На адкрыцці выставы ў гэтым можна было пераканацца. У рамках прэзентацыі экспазіцыі праходзіў майстар-клас па карункаплятенні на каклюшках. Прысутным давялося пачуць, як нараджаецца мелодыя карунак. Багатыя мастацкія традыцыі карункаплятення захоўваюцца і развіваюцца сучаснымі мастакамі і майстрамі на базе валагодскай фірмы «Сняжынка». Сучасныя вырабы яе карунашніц таксама прадстаўлены на выставе.